беларускі рух ён не то што адставаў, ён трохі пазней пачаўся. Колькі ў гэтай ідэі, якая фармуецца на вуліцы, сапраўды нацыянальнага? На жаль, не беларуская мова, не беларуская нейкая свядомасць, вось магчымасць просто рабіць кар'еру и богатеть. Польские крестьяне оказывали больше покорности своим помещикам там, или властям, чем белорусские. То дитя, якое не повинно было народиться, оно народилось. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. Сёння ў нас у гасцях, на жаль, вось не вочы ў вочы, не ў студыі, а праз сувязь інтэрнэт, праз Zoom, доктар гістарычных навук Алесь Смалянчук. Добрый дзень, спадар Алесь. Добрый дзень, дзякуй за запрашэнне. Спадар Алесь, я пачну, можа быць, з пытання, як былі вось 2 гады, пакуль мы вялі 2,5 праграму, у мяне было такое улюбёнае нейкае адно пытанне, з якога я, можа, пачынаў, ці якое абавязкова задаваў. Зараз яно змянілася. І я да вас, як да гісторыка, скажыце, вот ці у тым часе, які вы пераважна вывучаеце, па якім вы адмысловец і спецыяліст, і калі параўноўваць, глядзець на тое, што адбываецца ў Беларусі сёння, можна правесці нейкія паралелі? Паралелі таго часу і сённяшняга часу ў Беларусі? Да. Ну, безумоўна, можна знайсці нейкія паралелі, ці варта іх шукаць, іншае пытанне. Но калі вот думаць пра вышукваць такія паралелі, то, конечно, можна сказаць пра беларускае нацыянальна-культурнае адраджэнне таго часу. У адрозненне, правда, ад сённяшняга дня, ад сённяшніх падзей, яно не было такім масавым. Хутчэй, это датычыла эліты, часткі беларускай эліты, беларускай інтэлігенцыі, якая спрабавала нацыянальную ідэю сфармуляваць, па-першае, і неяк прапагандаваць і вынесці за межы свайго такога, ну, можна казаць, што тая ж БСГ, беларуская сацыялістычная грамада, першая беларуская партыя, была хутчэй клубам, чым насамрэч партыяй. Вось тут ёсць і агульныя нейкія рэчы, ёсць падабенства, ёсць і адрозненні даволі істотныя. І калі казаць пра нацыянальную ідэю, то для беларускага руху гэта быў вельмі важны час, таму што там сапраўды адбываўся вельмі такі насычаны падзеямі і думкамі пошук этой ідэі, таму што там было іх некалькі варыянтаў, развіваліся, і адначасны такі звычайны для нашага рэгіёна этналінгвістычны варыянт, і варыянт, які прапанавалі краёўцы, таксама ім яго карысталіся беларусы, такі варыянт нацыі, хутчэй палітычнай, грамадзянскай нацыі. І была спроба спалучэння нацыянальнай беларускай ідэі ў такім этнічным варыянце з ідэалогіі хрысціянскай дэмакратыі, это газета «Беларус». Ну, беларусы шукалі на розных шляхах, і толькі што вось не было магчымасці, на жаль, гэта неяк шырока распаўсюджваць у тыя часы. Но сёння сітуацыя у тым сэнсе іншая, сёння, так скажем, сёння, можа, інтэлектуалам падказвае, сама вуліца падказвае сёння нейкія варыянты нацыянальнай ідэі, не яны, а хутчэй тут уже людзі проста самі. Не то, што ее фармуюць, але сваімі дзеяннем, сваёй пазіцыі просто прымушаюць не толькі што знаходзіць, фармуляваць нацыянальную ідэю, а просто яе уже ажыццяўляць. Глядзіце, вот атрымліваецца, што і само вось гэта нацыянальна-культурнае адраджэнне, гэта працэс не першы раз уже гэтая спроба. Пошук нацыянальнай ідэі таксама не першы раз. І атрымліваецца, што вот до конца не даводзілі, як ні тое, ні другое, ці не даходзіла до конца гэтыя працэсы. Чаму? Ну, сапраўды, можна прынамсі 3 спробы нацыянальнага адраджэння заўважыць. Это і нацыянальна-культурнае адраджэнне пачатку 20-го стагоддзя, 90-е гады, канец 80-х, 90-х гады. Не, сёння таксама можна казаць пра нейкую чарговую спробу, фактычна, трохі іншую. Чаму не атрымлівалася? Ну, ведаць, это пытанне
пытанне для цэлага хіба інстытута гісторыі не беларускай акадэміі навук. Розныя моманты адыгрывалі ролю. І тут, ну, калі казаць пра 19 стагоддзе, гэта той, што, канешне, беларуская мова, то есть наш варыянт, першы варыянт нацыянальнай ідэі, ён такі быў этналінгвістычны, характэрны для ўсяго рэгіёна, і Літва, і Польша шлі тым самым шляхам. А толькі ж сітуацыя з беларускай мовай была трохі іншай. Беларуская мова не прайшла такога этапу сацыяльнай адаптацыі фактычна. Яе не было ні ў касцёле, ні ў царкве, ні ў школе. І было цяжэй неяк людзей пераканаць, што гэта з'яўляецца каштоўнасцю беларускай гісторыі. Канешне, гэта страшна неспрыяльная геапалітычная сітуацыя. І тут вельмі цяжка знайсці нешта падобнае на беларускі П'емонт у тыя часы. П'емонт мелі і палякі, П'емонт мелі і літоўцы. Параўнанне з нашымі блізкімі суседзямі, конечно, ёсць пазіцыі беларусаў былі значна слабейшымі. Беларускі рух, ён не то што адставаў, ён трохі пазней пачаўся. І спрабавалі ж ісці шляхамі літоўцаў і палякаў, і не вельмі з гэтага не вельмі атрымлівалася гэта. Шукалі на іншых шляхах. Ну і потым сітуацыя і першай сусветнай вайны, калі казаць пра тое адраджэнне, і бальшавіцкай рэвалюцыі, калі паўставала новая імперыя, імперыя ўжо Леніна, Сталіна, імперыя бальшавікоў, дзе таксама для беларусаў асабліва месца не знаходзілася. Ну і падзел, конечно, 21 год, Рижскі мір, падзел. У канцы 80-х гадоў сітуацыя была, конечно, іншая, але вось не берусь нацыяналізаваць уже часы зусім блізка, гэта блізка да нас гісторыі. Ну, але адзін момант, он, можа, быў падобны і 80-е гады, 90-е гады, пачатак 20-го стагоддзя, той, што беларуская нацыянальная ідэя, менавіта яна весь час прайгравала канкурэнцыю з такой сацыяльнай ідэяй. Сацыяльная ідэя ў большай ступені, то есть, ну, на пачатку 20-го стагоддзя, у тыя часы гэта была ідэя, якой там, скажем, прапагандавалі сацыялісты ці бальшавікі, пазней бальшавікі ў такім найбольш яскравым выглядзе, землю сялянам там і ўсё іншае. Мела выразны такі дэмагагічны аспект. Но тым не менш, это то, что для людей было больше важным, оказалось для большасці. Не беларуская ідэя, а менавіта гэта. На пачатку 90-х гадоў хіба той ж самае адыграла сваю роль, можа, у меншай ступені все ж таки адыгрывала роль. Вось, ну, адна з прычын, это, відаць, просто гэта сутыкненне нацыянальнага і сацыяльнага, і дзе ўвесь час, ну, не весь час, можа, зараз уже іншая сітуацыя, беларусы прайгравалі трохі в борьбе за свою белорусскую идею. Белорусская элита, моя на увазе. А можно сказать, что, в общем, социализм сам по себе может претендовать на роль такой вот местной, локальной, белорусской, какой-то такого проекта? То есть белорусам, в общем, не очень интересует этническое сохранение вот своих этнических черт, не очень интересует сохранение языка, каких-то вот культурной памяти, гораздо больше интересуют вот всякие бытовые вещи уровнем, ну, все, о чем говорят обычно социалисты. Ну, то есть, в общем, ничего не надо, кроме социализма. Ну, ведаеце, тут я не хочу про сённяшні дзень казаць, я тут не хочу становіцца палітолагам нават на 15 хвілін. Про мінулае, калі казаць, то так. Я вот нават назіраючы за лёсам Романа Скірнта, яго спробамі неяк увайсці в беларускі нацыянальны рух, адаптавацца ў ім, то весь час было адно і тое, што, ну, здаецца, ён свой, ну, а потым, аказваецца, он же памешчык, як он можа быць сваім. Ён не свой. І вон з тым, з Кірвантамі і так далее. Думаю, што гэта сітуацыя характэрна не толькі для беларусаў. Для ўсіх народаў, тут для масы людзей, асабліва вот сітуацыя, калі ўсё ж такі, ну, як бы мы не хацелі казаць, што мы там шляхецкая нацыя, у нас былі свае там капіталісты, буржуазія і так далее, все равно это пераважна была сялянская нацыя. Сялянство по сваю фактычнай характарыстыцы даволі далёка, звычайна ад нацыянальнай ідэі, тут сацыяльная, это вызначае жыццё, і, ну, гэта першасныя нейкія патрабаванні. Тым больш, што тыя часы, калі згадаць той канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя, то гэта быў час, калі ўжо прыгон адмянілі, в 1861 годзе вёска пачала багацець, з'явіліся нейкія новыя магчымасці. Вось, і гэта ўсё больш і больш уцягвала людзей, і, на жаль, не беларуская мова, не беларуская нейкая свядомасць, а вось магчымасць проста рабіць кар'еру і багацець, і забываць пра тыя страшэнныя гады галічы там, якія вот яшчэ засталіся ў памяці старэйшага пакалення. Я кажу пра пачатак 20-го стагоддзя, пра той прыгон, нейкія іншыя рэчы.
Не хочу сказать, что так заўсёды было, але для кожнага народа гэта вельмі такая істотная рэч. Можа, для нас это больш... То есть у нас ситуация была больш складаная, тому што гэта эпоха нацыяналізму прыйшла пазней у Беларусі. Навал эта эпоха прыходзіць увесь рэгіён, які можна казаць Украіна, Літва, Беларусь, Польша недзе ў другой палове 19 стагоддзя пасля паўстання, студзеньскага паўстання. Вось беларусаў закранула она, можа, яшчэ трохі пазней, бо першыя ж беларускія арганізацыі нацыянальныя паўстаюць толькі ў самым канцы 19 стагоддзя, пачатку 20 стагоддзя. У літоўцаў гэтыя арганізацыі паўставалі яшчэ 40-е гады 19 стагоддзя. Вось, так што, да, сацыяльна і нацыянальна это две такія вот две вершыны беларускай гісторыі. Калі казаць пра арыентацыю, чалавечую арыентацыю на гэта, і сацыяльна заўсёды была трохі вышэй и важнее для людей. А вот в Москве там, историки там, вроде Алексея Миллера и там какого-нибудь Валерия Тишкова часто говорят о том, что если бы Владимир Ильич Ленин и вообще большевистская партия не первые 10 лет своего существования, там, ну, условно говоря, с 20 по 30 год, не способствовали национализмам на окраинах бывшей Российской империи, СССР, то, скорее всего, местные национализмы не взлетели бы. Скорее всего, местные, ну, люди, живущие ближе к границам, они, скорее всего, предпочли бы российский проект, русский проект, советский проект. Можно ли сказать, вот, как бы вы на это откомментировали, можно ли сказать, что если бы не Ленин, если бы белорусам не дали бы СССР, то вот белорусы, руководствуясь такими вот социалистическими программами, скорее всего, охотно бы растворились вот в такой общероссийской массе. Я может, и погодился бы с этим, коли б не 1918 год, не БНР, не повстала БНР, не было спробы, вельми такой выразной спробы белорусов створить свою незалежную державу. Большевики были вельми прагматычнымі палітыкамі наогул. І тут справа не ў тым, што Ленін ствараў нешта там, хацеў стварыць, не хацеў стварыць. Бальшавікі просто зразумелі, што вось нацыянальныя працэсы ідуць і трэба іх выкарыстаць. І зразумелі тое, што ж самую бальшавіцкую, там, савецкую, камуністычную прапаганду для тых жа беларусаў трэба весці на беларускай мове. Для іх, канешне, это працэсы беларусізацыі і карэнізацыі, там, это была спроба в першую чаргу умацаваць на ўсіх акраінах савецкую ўладу, сваю ўласную ўладу. І магчыма, што вот то, што мы гаворым, што паўстала беларуская савецкая інтэлігенцыя ці украінская там на Ўкраіне, это быў такі непажаданы прадукт. Было тое дзіця, якое не павінна было нарадзіцца, яно нарадзілася. Не, я просто упэўнены, што эта сітуацыя з нацыяналізмам не была такая, як это Цішкоў ці там Міллер малююць. І тут уже працэсы пайшлі. І калі б эти працэсы былі слабыя і невыразныя, то бальшавікі хутчэй за ўсё просто это праігнаравалі. Но не маглі праігнараваць. Таксама, як не маглі праігнараваць бальшавікі ў Мінску снежень 1917 года и все белорусский съезд. Можно было просто наплевать на этих людей и все. Не, они их арестовали, они разогнали съезд, что, до речи, спровоковало рост национального почуття сярод белорусов з розных боков фронта ў тыя часы, до речи. Ну и потом, калі про БССР згадывать, а чему не згадывать Заходнюю Беларусь? Вот, те земли, які апынуліся пасля Рижскага міру ў складзе польскай дзяржавы, і той беларускі нацыянальны рух, які там развіваўся. Ён же не быў толькі пракамуністычны. Беларуская хрысціянская дэмакратыя і вельмі моцная альтэрнатыва, у тым ліку ідэйная альтэрнатыва камуністам і бальшавікам, і там прапольскія арганізацыі, якія таксама бачылі Беларусь, ну, у цеснай сувязі з Польшай там. Не, тут просто людзі, якія гэта гавораць, даследчыкі, паважаныя даследчыкі, все ж таки трэба прызнаць, яны папросту зыходзяць, ну, з тых крыніц, якія можа знаходзіць іх распараджэнні, не вывучалі беларускі нацыянальны рух, не ведаюць сітуацыі проста в нашым рэгіёне ў тыя часы. Вельмі часта, дарэчы, даследчыкі, якія займаюцца праблемамі іншай краіны, напрыклад, польскія даследчыкі ці там расійскія даследчыкі, калі даследуюць сітуацыю ў Беларусі, то яны папросту ігнаруюць матэрыялы, якія звязаны з самой гісторыяй беларускага руху. Для іх дастаткова матэрыялаў, якія ствараліся, ну, тымі, хто назіраў за гэтым рухам, там, польскімі якімісь аглядальнікамі, палітыкамі ці расійскімі. И на подставе гэтага робят свой высновы. Я уже не раз с этим сутыкался, и тому картина тут такая не зусім адекватная, объективная картина. Картину мы назираем их працах. Калі вось казаць пра часы БНР і тады вось першую беларусізацыю Беларусі,
Адныя кажуць пра тое, што, маўляў, гэта была прымусовая беларусізацыя, што сяляне, беларусы не вельмі-то ахвотна і мову беларускую вывучалі, і ввогуле прымалі ўсе гэтыя беларускія ідэі, ідэалы. Другія кажуць наадварот, паглядзіце, як вось беларусы там сабраліся, там слуцкі збройны чын прыгадваюць, там іншыя поспехі. Дзе тут праўда, дзе неправда? Наколькі ўсё ж такі Беларусь готова была беларусізавацца, як вось у тыя 1918-19 год, так, да прыкладу, і пазней, там у 20-30-е гады мы ж памятаем, вот, як беларускія пісьменнікі ў савецкай Беларусі, там, да прыкладу, ездзілі таксама вот са светніцкімі мэтамі па Беларусі, прасоўвалі беларускую мову, ну і таксама пішуць, што не асабліва-то іх часам ветліва сустракалі, што ну, не патрэбна была асабліва гэта беларусізацыя, як это любіць казаць, глыбіннаму беларускаму народу. Як вам бачыцца, як гісторыку? Ведаеце, мне вот в свой час пашанцавала, не толькі мне аднаму беларускім гісторыкам, это некалькі гадоў таму ў Вільні знайшлі частку архіва Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну, частка, мы ведаем, она ляжыць у беларускім дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва ў Мінску, а частка вось, ну, лічылася страшна, знайшлі яе ў Вільні. І я працаваў з тымі дакументамі, прыватнасці, калі вот не памыляюсь, там был архів за 1909-1910 год. Які это быў архів? Это былі лісты, якія пісалі людзі ў нашу Ніву з просьбай даслаць газету, былі адказы нашай Нівы. Карацей, такая перапіска з месцамі, з корэспандэнтамі, ці папроста з людзьмі, якія распаўсюджвалі нашу Ніву, і яна мяне вельмі ўразіла. Потому что з гэтай перапіскі вытекала, ну, нагул наклад нашай Нівы ў лепшыя часы там складаў, здаецца, калі памыляюся, 3-4 тысячи асобнікаў, то есть для велізарнай масы насельніцтва, конечно, вельмі мала, і зразумела, што ні адзін чалавек чытаў, но все роўна тут распаўсюд быў такі даволі незначны. Но тым не менш, вот, шмат хто з корэспандэнтаў пісаў, якую цікавасць выклікае беларуская газета. І што гатовы пісаць, што гатовы там, ну, купляць эту газету, пашыраць эту газету. Причым там шла гаворка, там писали листы, дарэчы, настаўнікі. Я зразумеў, что это неправда, что там в свой час было написано, писали гісторыкі, что настаўнікам забаранялось набывать нашу Ніву. Набывали нашу Ніву. Нам забарона не была такой страшной. Там духовенство, батюшки каталіцкія ксензы таксама звярталіся і распаўсюджвалі нашу Ніву. І, ну, і самі сяляне, якія ледзь умелі чытаць. Это 1909-1910 год. И это таки вот пэўны срэз того, что эта идея, она зацікавіла частку насельніцтва, она уже была важной для людей, фактычна. 1918 год, про які вы гаворыце, і час БНР, ну тут нельга забываць, что гэта быў час, калі ішла вайна. Разумееце, это была неверагодна цяжка просто ситуация войны, калі просто стояла праблема выжывання, займацца беларусізацыяй. Тут трэба вырашаць іншыя пытанні, палітычныя пытанні, пытанні просто ратавання гэтай зямлі, ратавання людзей і так далей. Тут цяжка казаць, тут вот при тым, што урады БНР і той же Скірмунд это весь час думалі не толькі пра нейкія палітычныя эфекты, а займаліся такімі культурніцкімі праектамі. І наколькі гэта было, ну, ведаеце, складана сказаць, таму што я кажу яшчэ раз, была вайна, а потом Мінск. У тыя часы гэта горад перанасычаны там і вайскоўцамі, там яго насельніцтва цалкам змянілася, там, ну, хіба там 20% насельніцтва сталося ад перадваеннага Мінска. Все былі людзі чужыя, фактычна, ў Мінску. Все было складана. Пачатак 20-х гадоў былі розныя, конечно, тэндэнцыі. Былі розныя тэндэнцыі, конечно, тыя тэндэнцыі русіфікацыі, якія ішлі яшчэ з часоў расійскай імперыі, якія засталіся, дзе расійская мова для часткі насельніцтва была нейкім такім, ну, атрибутам прыналежнасці да вышэйшага там слоя насельніцтва, таким повышала социальный рейтинг, нешта яшчэ. Гэта, конечно, дзейнічала. Гэта дзейнічала, і гэта пераламіць было вельмі цяжка. Але цікава, як это рабілі бальшавікі ў тыя часы. Калі у нас на пачатку 90-х гадоў все пачыналася з дзіцячага садка, там першы класаў школы, і так і не давялі до конца, бо рэшце-рэшт прыйшоў Лукашенко і памянялася цалкам эта палітыка, вярнуліся да русіфікацыі. Вось то ў 20-е гады пачалі проста з вышэйшых органаў улады. Ну і даволі жорстка патрабавалі ад іх, каб там не шмат было беларусаў на пачатку асабліва. Калі валодавалі беларускай мовай, быў супраціў, конечно.
І той супраціў, які эта ўлада аказвала, ён уплываў таксама на людзей. Тут была дзяржаўная палітыка, палітыка бальшавікоў. Нехта прымаў, нехта не прымаў. Казаць пра настроі большасці людзей цяжка, но просто я думаю, што вот такая, ну, пэўным сэнсе амбівалентнасць этой палітыкі. З аднаго боку, да, ёсць беларусізацыя, якую там актыўна падштурхоўваюць беларускія камуністы, там накшталт Александра Ісаковича Хацкевіча. А з іншага боку, многія разумелі, што гэта палітыка Масквы, наўрад ці яна будзе працягваць, гэта палітыка Масквы. Што Маскву цікавіць нешта іншае, не той, што з'яўляецца беларуская там культурная эліта, з'яўляецца папросту ўмацаванне сваіх палітычных пазіцый. Дальше, калі ўмацавалі, то все адразу пачалі зварочваць. 29-й год, яшчэ раней фактычна уже звароты, расправы з той беларускай інтэлігенцыяй. Вот, калі казаць просто пра людзей, то, конечно, для людзей вельмі важна было. У тыя часы заўсёды гэта сітуацыя вось пазіцыя самога ўрада. Якую пазіцыю займае ўлада? Вельмі важна. Это заўсёды было для беларусаў. І, магчыма, таму, што такой сваёй беларускай дзяржавы мы не мелі доўгі час. Весь час патрэбала арыентавацца на ўладу, вырашаць нейкія праблемы выжывання і так далее, і так далее. Тут неяк так. Да, і тое, што я казаў на самом пачатку, тое, што ў адрозненне, напрыклад, ад літоўцаў ці ад палякаў, беларуская мова не прайшла пэўнай такой сацыяльнай адаптацыі. Она не стала мовай навучання, не стала мовай набажэнства. Дарэчы, на это звярнулі увагу мае польскія калегі калісьці, калі яшчэ на пачатку 90-х гадоў ездзілі па беларускіх могілках, паказваў польскім географам і гісторыкам, то яны так здзіўляліся, а дзе надпісы па-беларуску. Чаму няма магіл з тэкстамі, з надпісамі па-беларуску? Но таму, што вот не вайшла беларуская мова туды, і калі звычайна ў нашых экспедыцыях па вуснай гісторыі, ну, у тыя ранейшыя часы, там, 90-х гады мы запытвалі людзей, на якой мове тут размаўляць, то старэйшыя людзі вельмі часта казалі мы так па-простаму. Калі аднойчы зрабіў заўвагу не па-простаму па-беларуску, то чалавек пачаў са мной спрачацца. Это вы со мной по-белоруску, а я с вами по-простому. По-хатнему, по-простому, мы так по-вясковому тут размаўляем и все. Вот гэтыя моманты, конечно, они вот нас спадчына Российской империи яшчэ, якую бальшавікі пасля непрацяглага перыяду беларусізацыі потым пачалі зноў ужо ўмацоўваць і вяртаць. Ну, гэта не значит, что люди там актыўна супраціўляліся беларусізацыі. Это фактычна не было, ну, быў такі нейкі пратэст, асабліва ты, хто з Беларусі не быў звязаны, хто прыйшоў на гэтую зямлю, хто адчуваў, што гэта палітыка бальшавікоў, калі казаць пра 20-е гады, она ненадоўга, палітыка. А вот в вашей статье, мне тут подарили книжку про Огородню, по-моему, вы там редактором были, и там у вас в тексте есть отдельное такое рассуждение про магдебургское право, о том, что магдебургское право в Германии, а обычно города добывали себе эти права, ну, в открытом чуть ли конфликте с какими-то там аристократами, с феодалами, то есть были даже войны. А особенность магдебургского права здесь, на территории Великого княжества Литовского и на территориях нынешней Беларуси, в том, что это право давалось сверху, давалось королем, великим князем, ну, кто здесь был начальством, вот, и оно было не полным, а вот с некоторыми там с некоторыми исключениями. То есть какая-то власть все равно доставалась, ну, люди получали... Ну, часто были местечки, которые належали магнатам, и магнаты там Радзивилл и іншие так само предоставляли магдебургское право. Да, и вы там делаете отдельное замечание о том, что вот тот факт, что вроде бы как белорусские города не сражали за свои права, как немецкие города, а получали их вот от магнатов, это еще ни в коем случае не свидетельствует о том, что гражданское общество на территории вот этой части Великого княжества Литовского было пассивным, что оно вроде бы как бы за свои права как-то выходило, как-то их защищало, как-то требовало себя уважать. А вообще, насколько это была широкая практика и насколько это глубокие корни вот у белорусского гражданского сопротивления властям? Не сопротивления, а вот как бы коммуникации с властью для того, чтобы увеличить свои права там, объемах, защитить то, что есть. Ну, ведаеце, пра магдебургскае право цяжка мне казаць, тым больш тэкст, пра які, Максім, вы згадваеце, хіба не я пісаў, я был редактором, написали там спецыялісты з магдебургскага права. Ну і тыя часы магдебургскага права, это, конечно, тут галоўную ролю адыграла змаганне шляхты, шляхецкую саслов'е, якое там па розных падліках складала 10-12% всего насельніцтва, даволі шмат.
было кому змагацца. Сітуацыя сялянства была трохі іншая сітуацыя. Калі казаць уже пра 20-е стагоддзе, вось это змаганне, ну, мы бачым гэта змаганне, ёсць это змаганне. Ведаеце, і нават сітуацыя Беларускай Народнай Рэспублікі, я уже казаў пра тое, што сітуацыя вайны, для людзей больш важныя нейкія моманты ёсць, чым Беларуская Народная Рэспубліка. Ну, але ж Магілёўшчына там падтрымлівала БНР, актыўна падтрымлівала. Все беларускі з'езд снежня 17 года, там было больш 2000 дэлегатаў, якія прыехалі толькі з той часткі Беларусі, якая знаходзілася на ўсход ад лініі фронта. То есть был такі, ну і потым, згадваючы уже пазнейшыя падзеі, безумоўна, было змаганне тых ніжэйшых слояў насельніцтва, змаганне за свабоду, за свае права. Было толькі што не хапіла трошачкі сіл, канешне, і сітуацыя вось з тым слуцкім паўстаннем, слуцкім збройным чынам, это якраз паказвае. Не толькі не хапіла сілы, был яшчэ пэўны раскол, і трохі раней Булаховіч пайшоў на Мазыр са сваім паходам, не аб'ядналіся яны, змагаўся кожны сам па-асобку змагаўся. І тое ж самае, ведаеце, это змаганне, оно назіраецца, калі вось ідзе працэс калектывізацыі. Там малавядомыя нагул падзеі, і магу, дарэчы, гісторыкам, які там займаюцца, падказаць, што ёсць вельмі цікавыя матэрыялы, архіў МАК новых у Варшаве ляжаць, там былі копіі дакументаў з архіва КГБ, прысвечаныя, між іншым, беларускага, прысвечаныя калектывізацыі, супраціву сялянскаму. Працуючы з адной справ, там просто ішла гаворка пра цэлую там кулацкую арганізацыю, якая там на ўсходзе Беларусі змагалася супраць калектывізацыі. Ну, кулацкая она не была кулацкая, насамрэч кулакоў-то Беларусі не шмат. Просто быў супраціў, быў масавы супраціў. Але 30-е гады, ведаеце, это страшны просто молах рэпрэсій, все это абсалютна перакрэсліў і вынішчыў. Ну, тут вот, ведаеце, як это сказаць, ну, можа, калі беларуская нацыянальная ідэя укаранілася раней. Укаранілася на самом пачатку 20-го стагоддзя, больш была пашыраная, мела больш прыхільнікаў, змагацца было б лягчэй. Змагацца было б лягчэй, так вот, ну, гэта ідэя, она все ж таки, ну, дае нейкае пачуццё, што ты змагаешься не адзін, што ёсць вось яшчэ беларусы, якія займаюць такую пазіцыю, які ты, што ты не адзін, што ты разам з іншымі. Яна мацуе твой дух. На жаль, гэта ідэя настолькі не пашырылася, не атрымалася і пашырыць фактычна на пачатку 20-го стагоддзя. І ў наступныя вось это дзесяцігоддзя яны все былі вельмі цяжкія. Потым же другая сусветная вайна, я трэба прыгадаць таксама падзел, раскол Беларусі. І это вся гісторыя, вельмі доўга, дарэчы, гледзячы на эту гісторыю Беларусі, аналізуючы, думаў пра тое, што адна з галоўных нашых бед это просто раскол і падзел, весь час падзеленасці беларусаў. И, может, только сегодня назираю некую такую консолидацию, ну, не 100%, конечно, консолидацию, але разную консолидацию насельніцтва, якое ідзе на змаганне за свободу, за право быть человеком, за такую свою роду революцию годности, подобную то, что было на Украине. Есть праца Ніны Стужинской, там есть цікавае даследаванне з іншай трохі эпохі, з Светланы Морозовой, Загородней, пра супраціў ліквідацыі уніі. Тут яшчэ уже праблема ў тым нашай памяці, што гэта, ну, гэта просто недахоп працы нашых гісторыкаў, якія на іншыя моманты звярталі ўвагу, не на моманты нашых супраціву. Ну, Морозов напісала цэлую кнігу пра падзеі, якія абсалютна не былі вядомыя нам. Здавалася, 1839 год ліквідуюць унію і канец уніі. Не, там быў супраціў, які цягнуўся вельмі доўга. А вообще история вот белорусских восстаний, белорусского сопротивления власти, она насколько хорошо изучена? Тут вы сейчас упомянули книгу Морозовой, а кроме нее есть еще что-нибудь? Ну, галоўнае даследаванне, звязанае з паўстаннем 1863 года. Тут даволі грунтоўна это все показано и представлено, и есть подлікі ўдзелу, між іншым, беларускага сялянства, які ўражваюць, таму што польскае сялянства не так актыўна ўдзельнічала ў паўстанні, як сяляне, беларускія сяляне з Віленшчыны, з Гарадзеншчыны тым паўстаннем дзейнічалі. Тут наогул вельмі цікавае параўнанне можна правесці, вот это 50 год ад студзеньскага паўстання 1863 года да падзею 1918 года, 55 год. І ситуация была такая, что подобно было, что попросту белорусы готовы были в большей степени змагацца за свою, ну, дзяржаўнасць, недзяржаўнасць, за нейкую свою свободу и свое існаванне в этом свете, чым нават поляки, польские селяне, чи литовские селяне.
А праз 55 гадоў все змянілася даволі істотна, тому что 1918 год, і калі Расійская імперыя прайграла тую вайну, з'явілася магчымасць пабудовы сваёй дзяржавы, і вось атрымалася адрадзіць дзяржаўнасць палякам, стварылі фактычна новую сваю дзяржаву літоўцы, беларусаў не атрымалася. Тут прайгралі мы нашим суседзям гэтыя 55 гадоў. Гатоўнасць была, і не думаю, што была звязана толькі з агітацыяй Каліноўскага, таму што она все ж таки таксама была даволі абмежаваная, гэта агітацыя Каліноўскага. Даследаванні у нас ёсць, безумоўна, но яны вот такія лакальныя, не датычаць 20-го стагоддзя. Варта было больш увагі звярнуць на 20-е стагоддзе, на моманты супраціву менавіта ў 20-м стагоддзе, той, што бліжэй да нас. У нашай памяці, это фактычна то, што называюць нямецкія даследчыкі камунікатыўная памяць, памяць пакаленню, трэба вот вяртаць у гэтую памяць моманты супраціву беларускага. Сёння это вельмі важна было б. Просто вот вы сейчас упомянули, что в некоторых ситуациях польские крестьяне оказывали больше покорности своим помещикам там, или властям, чем белорусские. А вообще, вот какой деревне было проще управлять? Населенной поляками, населенной литовцами, населенной белорусами? Могли бы вы об этом как-то сказать? Ведаеце, цяжка адказаць на такое пытанне, было легче кіраваць. Часы прыгону на Беларусі тут не было хіба розніцы паміж беларускімі і літоўскімі сялянамі. Поўная залежнасць те дзяржавы, калі дзяржаўныя сяляне, ну, можа, не поўная, там дзяржаўныя сяляне мелі пэўныя правы, а поўная залежнасць ад свайго памешчыка. І у Польшы была іншая сітуацыя, 1807 год, там яшчэ падчас напалеонаўскіх войн прыгон фактычна быў адменены. То есть адмянілі прыгон, но сяляне не атрымалі зямлі. Там была іншая сітуацыя, там і іншыя адносіны былі. Ну, такога ўжо вот просто прыгон, это ж фактычнае рабства было. Рабства і поўная цалкавітая поўная залежнасць ад свайго пана, свайго памешчыка. Лягчэй кіраваць, складна сказаць. Но меня вот уразіў момант, калі я бліжэй знаёміўся з падзеямі рэвалюцыі 1905-1907 года на Літве. То есть Ковенская губерния, там, часто Віленская губерния. Гэта рэвалюцыя была в великай ступені нацыянальная была рэвалюцыя. Напрыклад, апрача там звычайных патрабаванняў зямлі, там і сяляне літоўскія патрабавалі яшчэ абавязкова, каб гміны там былі, управы там воласці выпісвалі літоўскія газеты, каб быў літоўскі друк, каб былі літоўскія кніжкі. Ну, гэта сапраўды была такая, ну, першая спроба нацыянальнай рэвалюцыі. А в Беларусі рэвалюцыя 1905-1907 года была выключна сацыяльнай. Ну, правда, у гэтай рэвалюцыі таксама былі нацыянальныя моманты, і БСГ, там і наша Ніва з'явілася. Ну, это не было такога масавага характара, як у літоўцаў. І потым далей то ўжо ўлады павінны ў лютым ліку расійску ўлад на гэта не карантавацца, і калі казаць, як кіраваць і так далей, то Беларусі можна было далей кіраваць, не зважаючы на беларускі характар гэтай вёскі. У літоўцаў ўжо трэба было неяк аглядвацца на гэта, на то, што ёсць літоўцы, якіх ёсць нацыянальныя патрабаванні, звязаныя з адукацыяй на літоўскай мове, звязаныя з літоўскай мовай у каталіцкім набажэнстве і іншы. Спадар Алесь, вы с аднаго боку сказалі, што не маглі вызначыцца, ну, далей, раней з нацыянальнай ідэяй канкрэтнай, што вот альбо такая у гэтым накірунку, ці ў гэтым, але потым ад вас прагучала такая фраза, што вот нацыянальная ідэя не ўкаранілася. Так що ж такі яна нейкая такая адна па выніку сама сабой вызначылася, якая вот ужо была, ну вот каранёў не дала глыбокіх? Ну так, безумоўна, тому что вот я кажу про розныя шляхи, тому что наша Ніва это фактычна вариант такой этнолингвістычнай канцэпцыі мовы. То есть чаму мы беларусы, тому что наша мова беларуская, у нас есть своя беларуская гісторыя и так далее, и так далее. И калі читаешь уважліва нашу Ніву, то там вельмі шмат таких артыкулаў, ну, роспачы фактычна. Чаму беларусы гэта не прымаюць? Чаму мы не такія, як чэхі? Там часто ідзе параўнанне з чэхамі. Ласовскі про гэта неаднаразова пісаў. Чэхі такі народ, які там адбудоўвае свае храмы, это яднанне нацыі, а беларусы вось не такія. Калі мы станем такімі самымі, як там чэхі, ці палякі, і так далее, і так далее. І яны бачылі, што просто до конца не спрацоўвае такі варыянт. Таму былі спробы іншыя. Вот это была спроба сумясціць нацыянальную ідэю, но гэта спроба яшчэ ранейшая, сацыялістычная ідэя, то, што чым займалася наша доля пераважна. Спроба сумясціць з хрысціянска-дэмакратычнай ідэалогіяй. Газета «Беларусь», якая выдавалася з 1913 года.
І нарэшце гэта краёвая канцэпцыя. Ты ж браты Луцкевічы не пад сваімі імёнамі, хаваеш свае імёны, выдавалі адначасна з нашай Нівы, выдавалі ў Вільні кур'ер краёвы на польскай мове і вечернюю газету на расійскай мове. І прапагандавалі там фактычна вот это, асновы краёвай ідэі. То есть галоўны прынцып нашай ідэі, мы належым да адзінай нацыі, калі мы патрыёты нашай там зямлі, беларуска-літоўскага краю. Там хутчэй фігуравала не Беларусь, а беларуска-літоўскі край. То есть былі розныя варыянты пошукаў. Но ўрэшце рэшт гэтага ўсё роўна дамінаваў варыянт нашынівскі варыянт. Варыянт такі этналінгвістычны, характэрны для ўсяго нашага рэгіёну, і паўсюль перамагаў. У Беларусі в тыя часы та перамога не была такой відавочнай. То есть урэшце вызначыліся з гэтым варыянтам, іншага варыянта просто не было. Ну, можа, да апошняга, канешне, тут была прыхільнасць да краёвай ідэі, таму што яшчэ ў лютым 1918 года, фактычна за месяц да Беларускай Народнай Рэспублікі, да вяршэння яшчэ Луцкевіч і беларусы звярталіся да нямецкіх уладаў, і мы думалі катэгорыямі фактычна беларуска-літоўскай дзяржавы. Не толькі Беларусь, а Беларусь разам з Літвой. Вот это імкненне разам з літоўскім рухам дамагчыся чагось, оно вельмі цікавае. Цікава, я думаю, што тут было нейкае пачуццё, што ці атрымаецца ў нас саміх. А вот разам з літоўцамі, Літва невялічка, але літоўскі нацыянальны рух быў вельмі моцны, конечно. Ён скансалідаваў гэту невялічкую краіну. Вось, можа, як лакаматив просто выцягнуць і нас. Ну, літоўцы нейкі момант сказалі катэгарычна не. Мы самі. Мы будуем сваю дзяржаву на этнічных літоўскіх землях, але сталіцай будзе Вільня. Шмат хто з нашых гасцей казаў пра тое, што у кожнага часа свая нацыянальная ідэя. Маўляў, мяняецца яна час ад часу, там трансфармуецца, ці ввогуле новая прыдумляецца. Тая нацыянальная ідэя, пра якую вось мы зараз размаўлялі, этналінгвістычная, якая была актуальная ў тыя часы, а сёння яна застаецца тая ж самай? Не, безумоўна, час уплывае на все гэтыя ідэі, час змяняе гэтыя ідэі, і выступаць так, як наша Ніва можна, канешне, але тут трэба неяк ўсё ж такі ўлічваць змену сітуацыі ў краіне. І, канешне, беларуская мова, беларуская гісторыя, нацыянальная памяць, аснова фактычна нацыянальнага фармавання. Вось так было, так павінна быць, так хіба будзе. Но толькі што вот тут трэба хіба ўлічваць той момант, на які весь час звярталі ўвагу краёўцы. Тое, што то есть галоўны крытэрый нацыянальнай прыналежнасці паводле краёўца, это быў патрыятызм. Калі ты адчуваеш сябе грамадзянінам краю, беларуска-літоўскага краю, там памятаеш пра вялікае княства літоўскае, нешта яшчэ, і то есть ты патрыёт гэтай зямлі, ты належыш да нацыі. Іншыя моманты, яны важныя, але яны будуць вырашацца пазней, і сёння не адыгрываюць ролі. Нас яднае, усіх яднае патрыятызм. І, рабілася дзеля чаго, таму што разумею, што галоўны вораг гэтай зямлі гэта царызм, фактычна, это расійская імперыя, трэба пазбыцца ад яе імперыі, захаваць цэльнасць беларуска-літоўскага краю у тыя часы. А потым будзем вырашаць іншыя пытанні. Не можа быць ніякага гвалту над тым, якую мову ты выбераш у якасці сваёй роднай, хатняй, і так далей, і так далей. Это была пазіцыя краёўцаў, і тут цікава, што з аднаго боку можна казаць, што краёўцы это нейкі анахранізм, таму што калі мы гаворым пра грамадзян краю, то можна прыгадаць часы першай Рэчы Паспалітай, дзе таксама былі грамадзяне, абыватэлі краю былі, і то гэта была шляхта, то выключна шляхта. Але на пачатку 20-го стагоддзя, калі краёўцы казалі пра грамадзянства, яны мелі на ўвазе, што зараз і сяляне, і там і рабочыя, там і пралетарыят далучаюцца да гэтых грамадзян, тыя ж самыя правы атрымліваюць. То есть тут нацыянальна і сацыяльна неяк пераплеталася вельмі шчыльна, пераплеталася, была фактычна адным тым самым. Вось. І беларусы карысталіся гэтай ідэяй. Толькі што ў тым 1917-18 годзе ўжо выкарыстоўвалі хутчэй больш прагматычна дзеля ўмацавання беларускай нацыі, не краёвай нейкай нацыі, беларускай нацыі, таму што прапаганда краёвай ідэі давала магчымасць звяртацца тым жа Луцкевічам, звяртацца да тых колаў насельніцтва, якія адышлі ад Беларусі. Это чыноўнікі, якія ўжо сталі адчуваць себя там расійскімі людзьмі, там ці частка паланізаванага ці самапаланізаванага насельніцтва. Можна было звяртацца да сучасных палякаў, да расійцаў, прапагандуючы беларускую ідэю, прапагандуючы вось гэта то, што іх радзіма, это Беларусь, іх спадчына, гэта беларуска-літоўская гісторыя ці беларуская гісторыя. Вось гэта такі вельмі цікавы момант для таго часу.
То есть, что беларусы, ну, это были такие вельмі цікавыя, арыгінальныя былі пошукі, інтэлектуальныя пошукі беларусаў. І калі аднойчы на нейкай прэзентацыі я пачуў, што хіба Краўченко казаў на прэзентацыі, это было 100годдзе нашай нівы, што тая наша ніва была такая вось прымітыўная, вот сённяшняя наша ніва такая вось, она высокаінтэлектуальна, то я быў страшна здзіўлены, абураны, таму што тая наша ніва была цэнтрам інтэлектуальнага жыцця Беларусі, сапраўды. Это былі пошукі на розных шляхах. Сёння сітуацыя, канешне, трохі змянілася. Ну, але вот гэта такія пэўныя, ведаеце, успаміны пра краёвую ідэю для меня важны і сёння, таму што яны неяк паказваюць, між іншым, на тое, што трэба, будуючы сваю нацыю ці думаючы пра нацыянальную ідэю, трэба шукаць такія моманты, якія яднаюць людзей. Ну, і можа, гэта толькі на першым этапе, а потым пачнецца нейкі непазбежны падзел, але трэба шукаць тое, што яднае. І гэта дае сілу і моц. Так і ўсё ж такі, калі глядзець на дзень сённяшні, якая нацыянальная ідэя? Вот вы, якой вам бачыцца нацыянальная ідэя? І вы казалі, магчыма, там часткова ці нават не часткова, яна зараз фармуецца на вуліцы. Вот колькі ў гэтай ідэі, якая фармуецца на вуліцы, сапраўды нацыянальнага? Я думаю, што сёння, на сённяшні дзень, калі так казаць, вот в этой нацыянальнай ідэі можа вельмі важную роль адыгрывае імкненне да свабоды, да дэмакратыі, да шанавання правоў чалавека, разумееце. Тут можа вот такія, ну, этналінгвістычныя аспекты, пра які я казаў, не так істотны, но не на першым плане, но все роўна ёсць. Все роўна ёсць, яны прысутнічаюць. Ну, калі, напрыклад, у Фейсбуку я чытаю такія вось страшныя абурэнні на кагосьці сучасных актывістаў пратэснага руху, што яны не размаўляюць па-беларуску, мяне это вельмі здзіўляе. Таму што сёння не гэтая задача можа стаіць на першым плане. Она важная, конечно. Ну, вот, ну, не трэба страляць па сваіх, я так скажу. І яшчэ раз скажу то, што вот мне падаецца вельмі актуальным і важным не толькі на сённяшні дзень, а для ўсёй беларускай гісторыі 20-го стагоддзя, гэта імкненне і знайсці тое, што яднае людзей, не дзеліць. На жаль, мы не маем такой эмоцыі нацыянальнай ідэі і варыянце, такім класічным варыянце, як это ў Польшы ці ў Літве. І таму тут трэба шукаць максімальна пашыраць кола сваіх саюзнікаў і збудаваць, ну не тое, што на варыянце палітычнай нацыі, але нейкі прамежкавы варыянт павінен быць. Дарэчы, тая ж палітычная нацыя, это таксама пэўны міф в гісторыі сённяшняй Европы, калі паглядзець на тыя законы, якія прымаюцца, напрыклад, у Францыі дзеля абароны французскай мовы і французскай памяці, і нейкія іншыя моманты. Ну, такім чынам, ўсё ж такі, нацыянальная ідэя ад Алеся Смаленчука. Як яна гучыць? Нічога арыгінальнага, сёння гэта салідарнасць. Салідарнасць усіх беларусаў. У змаганні супраць вось той пачвары, якая нас хоча пагрузіць зноў у цемру проста. Несвабоды, рабства і гэтак далей. Ну, салідарнасць гэта, ў прынцыпе, вельмі добрая, як нацыянальная ідэя. Адзінае, што хацелася б, каб ўсё ж такі у змаганні і далей ішло не супраць, а за. І далей вот усе пералічаныя вамі там этналінгвістычныя, краёвыя і гэтак далей, ўсё вот у гэта ўсё было ўключанае. Але тым не менш, салідарнасць, нацыянальная ідэя ад Алеся Смаленчука. Спадар Алесь, на жаль, не магу вам уручыць пакуль што на жыўца, але некалі ж усё ж такі сустрэнемся, захаваю вось гэты кубачак на ўспамін пра нашу сённяшнюю размову ад праграмы «Ідэя X», ад Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам «Сым-Бальбай». На ўспамін Алесь Смаленчук, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Не забывайце, салідарнасць – гэта тое, што ўратуе беларусаў. Дзякуй.